Школьная справа развіваецца з 19 стагоддзя. Усе царкоўна-прыходскія школы былі аднакласныя, навучанне 2 гады. Усе вучні забяспечваліся бясплатнымі падручнікамі і школьнымі дапаможнікамі. На Столішчыне наведвала школу не больш за 20% хлопцаў і 10% дзяўчат. Ёсць дакумент, які пацвярджае, што ў 1875 годзе існавала Веліміцкая прыходская школа. І ёсць арыгінальны дакумент прашэння інспектара да святай Ілінскай царквы. Ёсць фотаздымкі настаўнікаў і вучняў розных гадоў. Цяжка шло аднаўленне школ пасля вайны. Будынка школьнага не было. Ён быў спалены партызанамі, як памяшканне, у якім фашысты могуць размясціць свой штаб. У 1944-1945 годзе настаўнікі абыходзілі сем'і вяскоўцаў, каб тыя адпраўлялі дзяцей у школу. Пачынаецца актыўнае вучнёўскае жыццё. У нас ёсць фотоальбом стварэння піянерскай арганізацыі Веліміцкай школы. Ёсць фотоальбомы брыгад і брыгадзіраў, якія працавалі на палях калгаса за радзіму, гэта паляводы, і на фермах жывёлаводы. За работу ад калгаса атрымоўвалі невялікія заробкі, а школа шэфскую дапамогу. Хочу з вами паговорыць пра некаторыя традыцыі, якія склаліся ў савецкай школе. Я лічу, што гэта не дрэнныя традыцыі, таму што яны звязаны з працай. Століншчына і, напэўна, ўсе вёскі Беларусі гэта, скажем так, тыя месцы, дзе праца выхоўваецца ад нараджэння дзяцей. І гэтая працоўная традыцыя, канешне, прадаўжалася і ў савецкай школе, у тым ліку і ў Велямічах. Ствараліся вытворчыя брыгады, і летам старэйшыя класы адпраўляліся на калгасныя палеткі, дзе апрацоўвалі буракі цукровыя, высаджвалі капусту, так, гэта прадавалася потым, школе будуць грошы, так, а вучням, якія добра працавалі, іх адпраўлялі на якія-то экскурсіі. Калгас выдзяляў на гэта грошы, вот так это ўсё адбывалася. Насамрэч, вы разумееце, старэйшыя дзеці, так, сабраліся на працу, там якія-то адносіны завязаліся, правда, там хто-то каго-то вядро падаў з вадой, а можа быць, наадварот, нехта некага піхнуў не вельмі хораша. Ну, вот всякае бывае, а я лічу, што, працоўная практыка была 10 3 нядзелі, а потым яшчэ прыходзілі прасапаць гэты палетак. Насамрэч, вельмі цікава. І такіх вытворчых брыгад было некалькі. І выбіралі кіраўніка гэтай брыгады. І гэтыя кіраўнікі там наладзілі такое сапраўднае спаборніцтва. Вот. Адным словам, вельмі цікавы час, і гэтая працоўная традыцыя. Зараз яна як бы не... Глядзіце, глядзіце, там перадавайце. Яна зараз не мае прадаўжэння, але мы все з вами маем хатнія, да, якія-то. Або ходзім, дараслейшыя дзеці, на працу у калгаса або да якога-то фермера. Таму праца – гэта нашае ўсё, правда? І пачынаецца яна са школы. Ну і хопіць.